Что, Миша, уже можно? Także szczerze witaję na 21. trialogu w Krynkach. U radość Sokrata. Moim ten trialog przyświecony żeńszynom, że Białoruś to żeńszyna. Widać na dworze płacze nad żeńszynami naszymi, ale dobra. U tym chodzie moderatorem jest żurnalista Radio Racja, Kola Wawryniuk. Także думаю, что будет вельми цікаво разом Кола и толькі женщин. Аж подумать. Не тільки Коперник був жінчина, і Коля так само жінчина. Добре. Нехай так і буде. Просим, Кола. Добрий день, вітаю всіх ще раз. Вельми мне приемно, что сядзець тут побач трох паэтак Наталья Русецкая, Татьяна Нядбай и Валярина Кустова. Информацию про их можно прочитать, ну, але пару слов скажу. Наталья Русецкая, поэтка, литературазнаўца, працуе в университете Марии Кіри-Складовской у Люблине. Татьяна Нядбай так само ў сваім жыцці праз Люблін прайшла, наколькі я памятаю, цяпер намесніца старшыні беларускага пэн-цэнтру, намесніца самой Алексіевіч. Не ведаю, ці то яшчэ актуальна, паколькі беларускі пэн-цэнтр, прынамсі, афіцыйна быў зачынены ў пачатку гэтага месяца Верховным судом Рэспублікі Беларусь. Валярина Кустава, апрача таго, што паэтка з самых маладых гадоў, то яшчэ і тэлевядоўца, тэлежурналістка і спецыялістка па кіно. Досыць. І цяпер трэба тое, што трэба. Трэба прачытаць формулку такую, што нашыя сустрэчы, нашыя трыалогі арганізуе фонд Віла Сакратес пры падтрымцы. Я не тую картку взяў, прабачце. Тут так, организатора фонд Віла Сакратес, партнер управа города Крынки, стратегічны партнер Падляшскае воеводство и медыйныя патронаты, газета Выборча, польскае радио Беласток, польскае тэлебачанне Беласток и радио Рацыя. Пакуль як бы перейдем до такой, ну, до темы сёлетніх наших сустрэч Беларусь жанчына, я б хацеў все ж таки узгадаць аднаго чалавека. Ну, думаю, что паколькі будзем гаварыць пра літаратуру у гэтай частцы сённяшняга дня, хацеў бы згадаць якраз паэта, які 2 дні таму пайшоў з жыцця, Алеся Разанова. Наколькі ён быў асобнай зоркай у беларускім космасе, у беларускай літаратуры, ну, я думаю, што тым людзям, якія цікавяцца беларускай літаратурай, якія чытаюць па-беларуску, не трэба гаварыць. Я прачытаю адзін верш яго па-польску. Выйшаў такі зборнік перакладаў Олега Латышонка у бібліятэчцы калісьці славутага часопіса літаратурнага ў Беластоку «Карткі». Tekst называется «На tej ziemi». Ktoś pyta mnie o drogę na wschód, ktoś o drogę na zachód. Niczym rozdroże wskazuje wszystkim, dokąd mają iść, a sam zostaje w miejscu, na tej ziemi, pod tym niebem. Zbyt lekki dla głębokości, zbyt ciężki dla wysokości, zbyt całościowy, by ruszyć w którąkolwiek stronę. Oto moja lewa ręka, oto prawa. Kładę ziarno do dołu, a ono wyrasta w drzewo. Na jednej gałęzi ma słońce, na drugiej księżyc. Różnogłose ptaki ze wszystkich krańców świata śpiewają na nim pieśni i wiją gniazda. Tu jest mój zachód i tutaj
wschód. Тут наш захад, тут наш усход, тут мы и белорусская литература, и жанчыны в белорусской литературы. Я можа, каб яшчэ пару слоў пра Разанова, бо я думаю, што ён таго варты. Валерына, ты з малых год была знаёмай з Разанавым, і таксама ён меў свой уклад, скажем, у твоё нараджэнне як паэткі, правда? Раз, два, так. Перадусім хацела падзякаваць за запрашэнне, што апынулася ў такой цудоўнай кампаніі. Заўсёды на Падляшшы цёпла, заўсёды пачуваешся сябе як дома. У 2 кіламетраў ад беларускай мяжы ўсю ноч пераносілася туды думкамі. І глядзела на неба, бо акурат у неба няма гэтых межаў. «Неба блізка», напісаў Разанаў у адной з кніг, калі падпісваў іх мне. Справа ў тым, што Алесь Разанаў, ён творца не папросту нацыянальны. Ён творца, калі не касмічнага, то сусветнага маштабу. Ён увёў у беларускую літаратуру новыя мысляформы папросту і быў заўсёды з аднаго боку надзвычай самабытным, а з іншага боку вельмі сучасным і нават у нечым апярэджваў свой час. Так, са свайго боку я хочу сказаць, што ягоная страта — гэта і моя асабістая трагедыя, як і трагедыя ўсёй беларускай літаратуры, ўсёй сусветнай супольнасці. Я вельмі ўдзячная Алесю Разанаву за тое, што ён стаўся маім хросным у літаратуры і паверыў мяне 5гадовую дзяўчынку як у паэта. Ён быў маім улюбёным паэтам, і таму моя мама вырашыла паказаць мае вершы яму. Дакладней, яна сказала: «Моя 4гадовая дачка, яна абажае ваши вершы». Ён сказаў: «Пакажыце вершы». А назад прынёс прадмову да іх. І, канешне, калі паверыў у мяне Разанаў, я і сама трошачкі паверыла ў сябе. Але тут перадусім, канешне, размова не пра мой шлях. Я думаю, гэта такі смутак і шчасце ў тым, што нам давялося жыць у адзін час з нацыянальным, з беларускім геніем, які надаваў на праўду беларускай літаратуры імпульс, імкненне да неба, да космоса, да разумення ўсяго свету і сябе ў ім. Кажуць, ну я не ведаю, кажуць спецыялісты, што жанчыны тым розняцца ад мужчын, што больш увагі на дэталі звяртаюць увагу. І ў тым сэнсе мне падаецца, што паэзія Алеся Разанова была такая, калі гэта правда, ясна, жаночая, паколькі ён засяроджваўся на дэталях і з тых дэталяў як бы будаваў цэлы космас сваёй паэзіі. Не ведаю, ці пагодзіцеся з тым. Я, калі можна, адкажу на ваше пытанне вершам Юлі Тимофеевай, які яна напісала на смерць Разанова. Прычым сама Юля Тимофеева прызнаецца, што упершыню напісала верш на смерць паэта, таму што Разанаў, цытую: «Для мяне нехта вельмі асаблівы, гэта паэт, у руках якога я бачу ключ да сусветаў і будучыні», як пісаў некалі Уітмен. Ну і далей верш. Разанаву. Паэт выцягвае з кішэні ключ і ўстаўляе ў каменную сцяну. Здзіўленыя, мы глядзім, як рассоўваецца тысячагадовая кладка. Мы думалі яе не адолець ніводнаму воіну. Мы думалі яе не зрушыць ніякай зброяй. Не азіраючыся, моўчкі, паэт праходзіць у проймы, паспешліва хавае ключ, як быццам ад кватэры. Мы ачомваемся, мы спрабуем крычаць яму ўслед, ягонымі словамі мы хочам завабіць яго на наш бок. Але не чуе нас стары паэт. Худыя, пахілыя плечы нясуць яго наперад, туды, дзе ўжо ўзышлі пад іншым небам, у іншай глебе, парасткі іншай паэзіі. Каменная кладка вяртае нам словы.
Я, канешне, пагаджаюся з Юлей, падпісваюся пад кожным гэтым словам, і я думаю, што мы ўсе страцілі чалавека, які мог бы яшчэ, які, напэўна, меў рэсурсы, меў патэнцыял яшчэ на дзесяцігоддзі, калі не на стагоддзі сваёй творчасці. І, ну, але вот такім мы жывем у свеце, дзе людзі сыходзяць, дзе людзі прыходзяць, і можам быць яму проста на сёння удзячныя. І думаю, найлепшая памяць пра яго гэта чытаць яго тэксты. Я у свой час пачынала працаваць у школе. І тады вершы Разанова былі ў школьнай праграме для 6 класа. Там быў верш пра тое, як пры дарозе ляжалі валуны, іх пафарбавалі ў сіні колер, і знікла гісторыя. У мяне тады 20гадовай быў шок. Я спрабавала патлумачыць гэтым 12гадовым дзецям усю філасофскую глыбіню тэкста Разанова, там 4 радкі, але на гэтых 4 радках мне удалося пабудаваць цэлы урок. Пазней, здаецца, ягоная творчасць была выкінута са школьнай праграмы, таму тут чарговыя пакаленні беларусаў вельмі шмат страцілі. А другая згадка звязана з тым, што менавіта праз умоўныя паэтычныя дзверы Разанова я пазнаёмілася з літаратурай Падляшша. Калісьці быў выдадзены зборнік Надзеі Артэмовіч і Алеся Разанова, які называўся «Дзверы», так, вось ён. І той цудоўны дыялог, які пабудавалі два вялікія паэты, мяне моцна ўразіў і адкрыў для мяне вось гэтую паэтычную зямлю Падляшша. Спадзяюся, што пры тым усім, што не як паэтычную зямлю, як нейкіх там сваякоў бедных, крышку прызабытых, а якраз Разанов зрабіў ўсё, каб як паўнацэнны, паўнавартасны голас у беларускай літаратуры. Зрэшты, ну, Надзея Артэмовіч таго вартая. А, ну, дарэчы, як уже так пераходзячы да тэмы нашай дыскусіі, Беларусь — гэта жанчына. Мне хацелася б працытаваць Марыю Мартысевіч з узнагароджанага Гедрайцам, калі не памыляюся, Арсеньевай зборніка «Сармат». Яна была, здаецца, ў фінале Гедрайца таксама, ці не? Не, Гедрайц — гэта празаічнае. Ясна. Іх жанчыны не называюць сваіх імён, толькі па бацьку, мянушкі або скароткі. І як з тымі жанчынамі в Беларусі? Ці сапраўды яны без імя? Наталья, ты даследавала хаця б Францішку Уршулю Радзівіл і ну, як бы крышку глыбей у гісторыю, так сказаць. Ці гэта было выключэнне, ейны голас у мужскім свеце, ці так сапраўды, што ў «Сарматі» да нашых дзён жанчыны не называюць, прынамсі да мінулага года не называлі свайго імя, ці гэта хутчэй за ўсё перабольшаны вобраз? Мне здаецца, што тут як бы дзве паралельныя лініі, таму што Беларусь як такая, у першую чаргу, аграрная краіна, і я яшчэ памятаю часы свайго дзяцінства, калі ў вёсцы сапраўды жанчын называлі па мужу. Янчыха, Змітрыха. І гэта было такім нармальнай з'явай. У той час, як у шляхецкай традыцыі, жанчына заўсёды пакідала за сабой яшчэ і дзявочае прозвішча. Тая ж Францішка Уршуля Радзівілова па мужу свае лісты, нават самыя інтымныя,
паэтычныя лісты да мужа падпісвала, што Радзівілова з Вішнявецкіх. Так, абавязкова гэтая такая сіла свайго голасу, свайго роду, з якога прыйшла. Гэта было вельмі моцна акцэнтавана. І увогуле Францішка, як вы спыталіся, ці гэта было выключэнне, гэта сапраўды было выключэнне, і упершыню на землях сучаснай Беларусі загучаў літаратурны жаночы голас. Да 18 стагоддзя мы маем пераважна выключна мужчынскія тэксты, і гэта тэксты хутчэй палітычныя, нават у літаратуры, розныя гутаркі, палемікі, летапісы і гэтак далей. І тут абсалютна нечакана загучаў жаночы голас, прычым гэта першыя вершы у гісторыі літаратуры любоўнай тэматыкі. Вершы вельмі шчырыя, вельмі такія шчымлівыя, калі паэтка разважала пра тое, як цяжка змагацца з пачуццямі і чаму варта аддаць перавагу розуму ці сэрцу, таму што гэта адвечныя антаганісты. Сэрца падказвае адно, а розум гаворыць іншае. І вельмі моцна заўсёды адстойвала свае жаночыя правы. У той час месца жонкі было побач з мужам. Муж быў палітыкам, выязджаў на розныя сеймы і хацеў, каб жонка была побач, а яна пісала яму ў лістах, што яна не можа зараз да яго прыехаць, таму што яна корміць дзіця. А у дачушкі акурат пачалі праразацца зубкі, яна вельмі пакутуе, яна не можа яе пакінуць, таму, выбачай, каханы мужу, я гэтым разам не прыеду. Здаецца, што нават сёння не кожная жанчына адважыцца, так сказаць, не-не-не-не, вот ты сваім займайся, а ў мяне на першым месцы дзеці. Хаця, канешне, за гэты час шмат што змянілася. Але тады проста шляхцянкі нават не кармілі дзяцей, таму што хапала мамак, карміцелек і гэтак далей. А Францішка Радзівіл выконвала ўсе свае абавязкі маці асабіста. І гэта таксама для мяне было адкрыццё. Так што гэта і першая паэтка, і першая жанчына-драматург, і, як на наш сённяшні розум, першая феміністка ў Беларусі. І не апошняя з Радзівілаў, якая пакінула свой выразны след у гісторыі беларускай культуры, бо след тут згадаць Магдаліну Радзівіл, якая фактычна фінансавала першую сучасную беларускую газету «Наша Ніва», і да канца, здаецца, раздражняла ўсю сваю сям'ю, калі падкрэслівала, што яна беларуская, і яе муж таксама беларус. Так, але таксама дачка Францішкі Канстанцыя пакінула такі падарожны нататнік, апісала свае падарожжы з мужам. Я, калі можна, запярэчу табе, Наталька, тому што першая феміністка Ефрасіня Полацкая у гісторыі Беларусі, якая, што праўда, вымушаная была сысці ў манастыр, каб зламаць гэты традыцыйны шаблон замуж і дзеці і займацца асветніцтвам. Ну, але часы былі такія, што манастыр дазваляў займацца асветніцтвам. Першая, можна сказаць, яшчэ раней была Рагнеда, якая таксама... Таксама Полацкая, прымаю. Не змаўчала там здзекаў гэтага варвара Владзіміра. Давайте до таго, што першая беларуска была феміністка. Таксама праўда. Першай беларускай была Ева. Але тым не менш, свет пра тое мала ведае, і таму мне здаецца, што таму так моцна здзівіўся свет, калі ўбачыў мінулагоднія пратэсты, калі ўбачыў актыўнасць жанчын. І гэта было нечакана. Мне здаецца, што
я як бы доследаў такіх не рабіў, але як гэта паўплывала на творчасць, бо шмат, напрыклад, новых песень з'явілася з минулого года. А як гэта, ці ўжо ёсць сляды у літаратуры, у мастацкай літаратуры таго, што адбылося, што адбываецца весь час? Я б сказала, што тут ёсць два розныя падыходы да творчасці. Наогул, канешне, крызіс, любы крызіс гэта сітуацыя, якую людзі драматычна перажываюць, і гэта тое, што спрыяе натхненню, што спрыяе рэфлексіі, што спрыяе творчасці. І ёсць два падыходы. Адзін падыход гэта, што трэба выйсці на пэўную дыстанцыю, часавую дыстанцыю альбо фізічную дыстанцыю, з'ехаць з месца падзеяў, каб мець магчымасць асэнсаваць гэта ўсё і ператварыць у тэкст, перастравіць гэтую сітуацыю, ператварыць у тэкст. Другі падыход гэта тое, што не абавязкова нікуды з'язджаць, а можна ў рэжыме дзённіка фіксаваць эмоцыі і падзеі, і пасля здзіўляцца, адгортваючы на 2 месяцы таму глядзець на гэтыя запісы і здзіўляцца. Дык вось, у нас, у прынцыпе, ёсць ужо першыя ластаўкі творчасці. Выйшлі 2 кнігі Альгерда Бахарэвіча. Выйшла кніга «Дзённік» Юлі Тимофеевай. «Дзённік» Юля пісала ўжо адразу на ангельскай мове. Выйшлі цэлы шэраг кніг. Альгерд Бахарэвіч у сваім фейсбуку нават зрабіў цэлы пост такі віртуальнай бібліятэкі, дадаючы туды ўсё новыя і новыя кнігі, якія выходзяць. Кожны можа паглядзець гэтую падборачку і здзівіцца, як шмат ужо выйшла кніг. Канешне, дзённікі, канешне, Дмітрый Строцаў, который напісаў дзённік у вершаванай форме. Ёсць, я думаю, што Святлана Алексіевіч, якая сёння працуе над кнігай, якая казала, што мае намер напісаць кнігу пра каханне і пра смерць, але на сёння вымушаная была, не вырашыла адкласці гэтую ідэю на пазней, а заняцца надзённым, заняцца тэмай пратэстаў і вось гэтага нараджэння нацыі альбо усталявання нацыі, і размаўляе сёння з удзельнікамі пратэстаў, з ахвярамі гвалту, і спадзяюся створыць чарговы геніяльны у сваім стылі твор, які зафіксуе вось гэтыя падзеі. І, як бачыце, яна акурат такі прыхільніца тэорыі, што не трэба выходзіць на дыстанцыю з падзеямі. Яна ўвесь час чытае тэксты і журналісцкія і публіцыстычныя на гэтую тэму і размаўляе з героямі, працуючы над гэтай новай кнігай. То бок, ужо ёсць прыстойны набор аўтараў і аўтарак, которые апублікавалі свае тэксты, і я думаю, што з часам будзе з'яўляцца больш і больш такіх твораў. І гэтая тэма, гэта, канешне, гэта вельмі істотная веха, вельмі істотны этап у гісторыі нашай краіны. Ён, безумоўна, не застанецца незаўважаны у літаратуры. Было б смешна сёння пісаць нейкі тэкст празаічны, напрыклад, пра нашыя часы, і ніяк не заўважаць гэтую тэму. Тыя падзеі, пэўна ж, будуць адлюстраваныя ў літаратуры, але пакуль што, то проста яны паўплывалі не столькі на саму творчасць, колькі проста на жыццё людзей. І тут ты, Валярына, тут прыклад, так сказаць, з таго, што не можна займацца культурай, літаратурай і заставацца збоку. Тое, што, дарэчы, у Беларусі часта паўтараюць. Калі ты не займаешься палітыкай, то палітыка зоймецца табою. Я, калі можна, яшчэ дадам пару словаў, бо вось гэтыя падзеі, якія дазволілі свету звярнуць увагу на Беларусь. Наогул, беларуская літаратура дастаткова герметычная. Яна такая рэч у сабе, і мала каму... Добра, Разанаў у нас быў, который мог быць чытаны іншымі і зразуметы іншымі. Алексіевіч. Але насамрэч большая колькасць аўтараў, яна не былі зразумелыя свету, і таму творы заставаліся як бы ўнутры краін, таму яны не былі вядомыя замежнаму чытачу. А вось гэтыя падзеі, які адбыліся ў Беларусі, яны
зрабілі беларусаў цікавымі свету, і таму зараз унікальны час для беларускіх літаратараў паспрабаваць на хвалі гэтай цікавасці паказаць сябе, расказаць пра сябе і быць пачутымі. Вось гэта таксама трэба лавіць гэты момант. Добра, што ёсць аўтары, якія яго ловяць. Я слова Валярыне хацеў бы аддаць яшчэ тут як бы дадаць ці спытаць цябе, ці ты цяпер у Польшчы, прыйшлося ў драматычных умовах уцякаць з Беларусі, пакінуць бацькаўшчыну, пакінуць як бы ўсё сваё ранейшае жыццё, а да гэтых слоў Тацяны апошніх, ці як бы палякі глядзяць, калі сустракаешся з імі, гаворыш, ці сапраўды тое зацікаўленне Беларусю ёсць, і ці як бы паслядоўна, ці таксама зацікаўленне не толькі палітыкай, не толькі, скажам, дыктатурай, а ці ёсць зацікаўленне таксама культурай, літаратурай? Мне здаецца, што проста тое, што зараз адбываецца з Беларусю і яе людзьмі, гэта па сваім змесце, па сваёй драматургіі, літаратурны твор. Гэта кіно, гэта трыллер, бо нават калі я камусьці апавядаю сваю гісторыю, якая адбылася са мной, то ўсе кажуць, гэта проста як кіно. І мне здаецца, што насамрэч існыя творы па асэнсаванні таго, што цяпер адбываюцца, яны паўстануць пазней. Бо цяпер, па сутнасці, гэта фіксаванне нейкіх уласных імпрэсіяў, уражанняў ад таго, што адбылося. Але каб выйсці на ўзровень асэнсавання таго, што адбылося з нашым народам, а першае, што з ім адбылося, гэта тое, што ён зрабіўся нацыяй за гэты год у нашых галовах, у нашым мысленні. Тое, з чым тыя 300 спартанцаў беларускай апазіцыі класічнай старой, беларускія журналісты, беларускія творцы, беларуская інтэлігенцыя змагаліся больш, чым гэтыя 20 гадоў. Цяпер гэтае змаганне, гэтая барацьба, яны не прайшлі марна, і папросту ўрэшце у бальшыні у беларусаў шчоўкнула, пераключылася асэнсаванне і разуменне сябе як беларусаў. Мы сталі еднымі, і мы зрабіліся салідарнымі. І зараз самі беларусы ствараюць сваю гісторыю, якая станецца літаратурным творам, у тым ліку, дзе яна будзе зафіксавана. І я думаю, што тут хопіць месца ўсім літаратарам, усім, артыстам, усім літаратуразнаўцам, каб асэнсаваць вось гэты прамежак гісторыі, які адбываецца цяперака з нашым народам. Хочу сказаць, што даць надзею усім нам тым, што працуючы над праграмаю «Беларус беларусу», я сутыкнулася з тым, што людзі застаюцца салідарнымі, і ўсе тыя тысячы, сотні тысяч людзей, якія выходзілі на вуліцы, цяпер яны ёсць і яны выяўляюцца ў сваёй салідарнасці. Бо напраўду, калі мы расказвалі, калі я расказвала сваёй камандай гісторыі пацярпелых, гісторыі палітвязняў, гэта не была чыстая паэзія, але гэта была паэзія жыцця. Гэта тое, на што рэагавалі людзі, што ім балела і што яны ўспрымалі перадусім, то сотні людзей адгукаліся ў жаданні дапамагчы. І я бачыла, што гэты пратэст нікуды не знік. Так? Ён не на вуліцах, але ён застаўся ў галовах, і зараз ён проста пераўвасобіўся, пераўтварыўся ў гэтую самую салідарнасць. Калі казаць пра рэакцыю палякаў на тое, што адбываецца зараз з беларусамі, то, канешне, іх кранаюць, мне здаецца, перадусім асабістыя гісторыі. Бо навіны так, жах, гэта навіны, гэта масакра, гэта прагучала, гэта нейкі агульны вобраз. І таму мне таксама здаецца, што так значна тая кніга, якую робіць Святлана Алексіевіч, бо гэта будуць прыватныя, асабістыя гісторыі, праз
якія будзе вымалёўвацца гісторыя нашай краіны праз гісторыі гэтых людзей. І таму і польскія, і журналісты, і грамадскія дзеячы, калі яны з табой сутыкаюцца і чуюць тое, што з табой адбылося, як ты страціў усё, там рэчы, грошы, кватэру, ну, калі табе няма куды вярнуцца, так, калі ты страціў стабільнасць, але у цябе застаецца разуменне, што ты не страціў галоўнае, гэта радзіму ў людзях, у салідарнасці, у аднадумцах. І чым больш мы страчваем матэрыяльнага і фізічнага, тым больш мы набываем у ментальнай, эмацыйнай, нацыястваральнай нашай салідарнасці. І таму так, для палякаў гэта кранае. І больш за тое, яны маюць свой досвед 9гадовай салідарнасці, так, якая ішла і да якой выніку яны прыйшлі да таго, чаго хацелі на той момант. І таму яны нават супакоюць. І я кажу, я хачу дадому заўтра. Яны кажуць, ну пачакай годзік, два, і у вас будзе вашая незалежнасць. У нечым тут можна нават параіцца з такімі апосталамі польскай салідарнасці. Яны ўсё гэта праходзілі. Яны праходзілі і допыты, і катаванні, і забойствы, у тым ліку тое, што праходзім мы. Натуральна, што хацелася, каб гэтых сакральных ахвяраў было мінімум. Але без іх немагчыма. І гэта страшна. І гэта наша гісторыя тут і цяпер. Палякі, як на мяне, вельмі дапамагаюць беларусам і вельмі падтрымліваюць іх. І што Рэч Паспалітая не знікла цалкам у гэтым плане. І так, цяпер ім цікавыя чалавечыя гісторыі, але я думаю, што з цягам часу, калі яны будуць асэнсоўвацца і пераўтварацца у літаратурныя творы, то гэта будзе тая беларуская літаратура, якая выбухне і якая будзе пачутая светам і якая, магчыма, атрымае нейкія чарговыя ўзнагароды. І самае галоўнае, вынік гэтага эфекта, гэта хацелася б, каб гэта змяніла не толькі мысленне, але і саму сітуацыю, фактычную сітуацыю на нашай радзіме, якая знаходзіцца зусім тут, блізка, у некалькі кіламетрах. Наталя. Я, калі можна, дадам. Мне здаецца, што проста самі літаратурныя жанры як бы по-рознаму у розны час рэагуюць на падзеі, і паэзія рэагуе у першую чаргу, таму што паэзія — гэта фіксаванне нейкай эмоцыі, якая тут і цяпер. І я за мінулы год назбірала там пад 200, напэўна, розных паэтычных тэкстаў, якія беларускія паэты друкавалі на розных інтэрнэт-платформах, у Фейсбуку ці на адмысловай старонцы Вірбай збіраліся такія тэксты. Другая, як бы, плынь жанравая, якая пачала рэагаваць на гэтыя падзеі, гэта драматургія. Вось тое, што ў тэатры называецца вербацем, ці такі наратыўны тэатр, яны зараз працуюць, робяць такія праекты, дзе выкарыстоўваюць гісторыі людзей, якія пацярпелі ад рэпрэсій у Беларусі, ствараюць адмысловыя спектаклі, і адначасова ствараюцца вось розныя дзённікі, як Юліі Цімафеевай, ці кнігі эсэ, як Альгерда Бахарэвіча. І тут як бы проза, як самы такі сінтэтычны жанр, якому трэба ўсё гэта сабраць, апрацаваць, усвядоміць, пераўсвядоміць, то гэта як бы ўжо наступная прыступка. А што датычыць польскага чытача, то я як бы ўжо даволі працяглы час знаходжуся ў Польшчы, увесь час назіраю за рэакцыяй публічнасці на кожнай сустрэчы з беларускімі культурнымі дзеячамі, ці пісьменнікамі, ці акторамі, ці журналістамі, ці музыкамі. Заўсёды было адно пытанне: а дзе ваша палітычная творчасць? І калі ў часы перадвыбарчыя ці паслявыбарчыя гэтая
палітычнае гучанне беларускай культуры ўзмацнялася, заўсёды павялічвалася цікавасць з боку польскага гледача, чытача. Яны заўсёды вельмі аптымістычна гэта прымалі, што ну вось нарэшце вось вы сказалі тое, што мы заўсёды хацелі пачуць, што вы пакутуеце, што вам баліць, што вы хочаце змагацца. І нават калісьці Купалаўскі тэатр прывозіў улюблены фестываль спектакль паводле Гамбровіча Івона, і адзін з польскіх тэатральных крытыкаў напісаў тады, што пабачыў на сцэне двор Лукашэнкі. Усе прыдворныя былі апрануты ў шэрыя строі, і гэта была такая шэрасць функцыянераў сістэмы, якія душылі беларускі дух, які увасобіўся ў Івоне, якая мы ведаем за ўвесь спектакль, там прамаўляе одно адзінае слова, ўрэшце рэшт памірае. То бок нават такія тэксты літаратуры і культуры польскі глядач і крытык заўсёды ўспрымаў праз прызму палітычнага такога бачання. А каб так крышку цынічна, нават кажучы, тую сітуацыю скарыстаць, тую нядобрую сітуацыю скарыстаць для прамоцыі беларускай літаратуры, скажам, так як у пэўным сэнсе адбылося ў Польшчы з украінскай літаратурай пасля першага майдану, там Юрый Андрухович, Аксана Забушко, Сергій Жадан, тады на гэтай хвалі вельмі папулярнымі зрабіліся. Каго б вы параілі з сучасных беларускіх аўтараў, з жанчын, зразумела, акрамя вас? Хто мог бы, каго можна было б прамаваць у Польшчы, у свеце? Нікого, акрамя сябе, Наталя не параіла б. Сябе. Я думаю, што здаровы эгаізм беларусам патрэбны. Сябе акурат мне вельмі цяжка было правіць, таму што я зараз абсалютна страціла голас. У мяне ніколі не было так званай патрыятычнай лірыкі. Я не ўмею гаварыць пра такія рэчы, якія адбываюцца сёння, якія б маглі быць цікавыя у еўрапейскіх ці усесветных маштабах. Але мне здаецца, што моладзь зараз вельмі добра ўпісваецца ў такі агульнаеўрапейскі кантэкст. Я акурат год таму пачала, напэўна, ад уласнай нематы такой творчай, пачала перакладаць беларускіх аўтараў на польскую мову. І я перакладала Сабіну Брыло, перакладала Ганну Комар. Паколькі гэта паэзія, гэта тое, што я магла стварыць, прапусціць праз нейкае ўласнае адчуванне. Але мне здаецца, што тую ж Еву Вежнавец, якая выдала ось зараз кніжку «Па што ідзеш воўча», можна было б таксама рэкамендаваць і прамаваць творчасць Тані Скарынкінай, творчасць Сабіны Брыло. Мне здаецца, што гэта такі абсалютна унікальны голас на беларускай паэтычнай сцэне. І яе летась, здаецца, пераклалі на літоўскую мову, выйшаў зборнік і меў вялікі поспех, і, здаецца, там нават дадрукоўваўся наклад. І вось такія рэчы маглі быць цікавыя. Я яшчэ ведаю, што вельмі папулярным жанрам у Еўропе з'яўляецца апавяданне, і, магчыма, вось такі кароткія формы, ну, не ведаю, тут хай будзе які Федарэнка, так,
ну, можа менш вінцэй смудро, то таксама варта было б менавіта ў такіх кароткіх апавяданнях гэтую беларускую літаратуру спрабаваць прасоўваць. Я хотела б яшчэ вярнуцца да пытання жанраў. Я абсалютна згодная з табой, што тут жанры вызначаюць першаснае, другаснае і ўспрыняцце. Я нават прыдумала такую формулу жанры хуткага рэагавання. Толькі вось я вершы і дзённікі ставлю на гэтую першую прыступачку, таму што гэта фіксацыя і гэта фіксацыя эмоцыі. Але акурат я хотела б сказаць пра тую палітычную паэзію, якая з'яўляецца ў часы такіх пературбацый, і не заўсёды гэта найлепшыя ўзоры, бо тут вельмі лёгка перайсці гэтую тонкую мяжу і ствараць агіткі, якія не маюць такой вартасці. Яны, як бы, канешне, могуць натхніць людзей тут і цяпер, але дазволіць скінуць стрэс. Але наўрад ці застануцца ў вечнасці як узоры паэзіі, як Разанаў, напрыклад, бо Разанаў хіба як то не апускаўся. Я не тое, каб Але хацела... разумееш, тут яшчэ важна, што чытачу сёння, каб пражыць свае ўласныя эмоцыі, таксама патрэбны гэтыя тэксты. Таму тут паэзія як бы мае тэрапеўтычную такую функцыю і для аўтара, і для чытача. Тое, што яно потым сыдзе, яно сыдзе. Абсалютна згодная. Але у большасці сваёй вось гэтая пена. Але разам з гэтым з'яўляюцца тэксты паэтычныя, у якіх вось за гэтым знешнім шумавіннем гучыць нейкая глыбокая філасофская думка пра боль, пра смерць, пра пакуты. І тое, што я хочу сказаць, і яно застанецца. Гэта тое, што я не хацела так, каб прагучала гэта, што агіткі, гэта штосьці не патрэбна. Яны патрэбны, яны вельмі патрэбныя тут і цяпер натхніць людзей, сапраўды выканаць сваю тэрапеўтычную функцыю. Але беларусы часта, калі гэта добрыя паэты, яны яшчэ і снобы ў добрым сэнсе. І таму, канешне, яны не хацелі б пераходзіць гэтую мяжу на агіткі. Яны хацелі б ствараць для вечнасці творы, а не для патрэбы сённяшняга дня. Я не ведаю, добра ці гэта ці кепска, але ёсць такі факт. А таксама, што зараз Валерына параіць для польскага чытача, тут яшчэ ёсць таксама праблема жанра і праблема формы. Вот Марыя Мартасевіч, якая цудоўная паэтка, сілаба-тоніка, рыфмаваныя вершы. Вось гэта і цяжка перакласці, і не ўсе палякі гатовыя чытаць гэта як сучасную паэзію, таму што ў Польшы ўсё ж такі гэта ўжо нейкія формы, якія аджывалі. Але ў нас гэта цудоўныя ўзоры паэзіі, сучаснай паэзіі, але вот такая традыцыя сілаба-тонікі, і таму некаторыя аўтары, каб быць, тут калі мы ўжо кажам пра прагматычны момант, каб быць перакладзенымі, каб мець большыя шансы быць перакладзеныя, яны пішуць ужо верлібрамі для таго, каб вось мець большыя шансы на пачутасць. І, можа быць, яшчэ варта дадаць, таксама я заступлюся за тое, што ты называеш агіткамі. Справа ў тым, што вершы таго ж Янкі Купалы, напісаныя пра прыкладна такую ж сітуацыю, як у нас цяпер, яны шалёна актуальныя і для нашага часу. І вершы Коласа, хаця, здавалася б, калі было. І таму у палітычнай паэзіі ёсць таксама свой час актуальнасці, які па спіралі вяртаецца з пэўнай перыядычнасцю ў гісторыі раз там у колькі 50 ці 100 гадоў. І наша гісторыя у тым ці іншым рэчышчы, яна ўсё роўна паўтараецца. І цяпер мы таксама цытуем і Янку Купалу з гэтым «Жыве Беларусь» вечным клічам, так, і гэтак далей. І таму гэтыя вершы, так, яны актуальныя цяпер. Потым яны будуць даследавацца як вершы таго часу, вершы пратэстаў, вершы рэвалюцыі. Пасля, не дай Бог, зноў яны спатрэбяцца нашай нацыі, але маю надзею, што асноўную сваю незалежнасць ужо мы ў шляху здабыцця да яе. То бок, добра, я разумею, Валерына, што ты прапануеш Наталлі, польскім чытачам, адзе ваша палітычныя творы, браць Янку Купалу і выдаваць за сучасныя. Не, я думаю, што цяпер ты вельмі слушна сказала, што паэзія хуткага рэагавання ўжо такія вершы, яны ёсць, да, яны створаны. І больш за тое, нават недавно выдадзеная анталогія у перакладзе на расейскую мову беларускай пратэснай. І на шведскую таксама, то бок тут ужо і на украінскую выходзіць. І можна смела проста на
напевно, брати вибране. Ну, що вже хтось ті вибрав, так? Там Це тут є перекладчик. Є Випадково так само. до Купали звернувся Сергій Міхалок. Так що рок-музика так само гучить сьогодні на слові Купали, оказується, ну, вельми моцна. Я перебив. Я хотела дадаць, што сапраўды вось ёсць праблема перакладу, калі гаварыць пра прасоўванне беларускай паэзіі, звязаная з рытмікай той ці іншай мовы, на якую перакладаюць. І часта як бы польскія перакладчыкі вымушаны пераствараць тэкст у зусім іншым рытмічным малюнку, каб яно неяк, як палякі кажуць, мела рукі і ногі, так, каб яно неяк гучала ў гэтай мове і прыжылося. Але мне заўсёды было шкада, што губляецца вось гэтая мелодыка беларускага тэксту. Мне заўсёды хацелася нейкім чынам гэта захаваць. І я тут хацела падзяліцца перакладам на польскую мову Насты Кудасавай. Мне здаецца, у яе такі вельмі спецыфічны менавіта рытмічны малюнак верша, які можа таксама не заўсёды можна захаваць у перакладах на замежныя мовы. Але вось я паспрабавала на польскую, дазвольце прачытаць. Obudź się, duszo wędrowna, spójrz na ten świat dookoła. Tutaj umarli z rozpaczy Kafka, Huxley i Orwell. Tu nie ma dna i wpada się do rozpadliny. W każdej dzielnicy tu koniec świata w wersji mini. Obudź się, psyche, tułaczko, chodźmy na spacer. Tu milczano od wieków, więc krzyk do gardła powraca. Wychodzimy na spacer, hartować głos na ulicach. Rychło zima nadejdzie, ukoi nam ogień w źrenicach. Spadnie śnieg, taki biały, puszysty. Nareszcie. Śnieg silniejszy i większy niż wszy czarne w areszcie. Śnieg wyścieli nam drogi i zacznie się życie od nowa. Runą mury i wtedy rozjaśni się w głowach. Шановне господарство, калі ёсць пытанні, то можна рэагаваць, можна ўжо іх задаваць, не чакаць як бы спецыяльнага моманту, бо такога не будзе, можна ўпусціць момант і потым не запытацца. Так што добра, я мікрафон занясу, можа. Dziękuję bardzo. Dziękuję paniom i panu za przepiękną rozmowę, bardzo ważną, której przysłuchałam się jej z zainteresowaniem, chociaż akurat białoruskie sprawy i szczególnie literatura bardzo... Przepraszam bardzo, te rozmowy może, czy prawdopodobnie się ukażą drukiem, a nie, ale mam taką prośbę. Proszę się, jak ktoś będzie zabierał głos, przedstawić. O, taką serdeczną prośbę. Ja się nazywam Justyna Czechowska, jestem tłumaczką literatury szwedzkiej. Tak naprawdę o literaturze białoruskiej najwięcej wiem ze Szwecji, ponieważ Szwedzi z jakimś takim oddaniem i wielkim zaangażowaniem od wielu, wielu lat interesują się białoruską literaturą, a teraz są w nią szczególnie zainteresowani, szczególnie nią zainteresowani. Natomiast faktem jest, że dzięki Szwedom dotarłam i Szwecji też dotarłam do wielu wspaniałych pisarzy współczesnych, z którymi się przyjaźnię, koleguję do dziś, białoruskich właśnie. I tak sobie pomyślałam, że nie wspomnieliśmy chyba, tak mi się wydaje, bo ja nie znam białoruskiego i przysłuchiwałam się tak bardzo, bardzo, mam nadzieję, że wszystko zrozumiałam, ale wydaje mi się, że nie wspomnieliście państwo o Walżynie Mort, która w tym roku dostała naprawdę świetną nagrodę, światową nagrodę, nagrodę w Kanadzie za swoją poezję. I jest to wprawdzie poetka, która pisze już coraz częściej po angielsku, ale nie można zapomnieć o tym, że jej literatura, nawet ta pisana po angielsku, jest bardzo zakorzeniona w Białorusi. I ja tak sobie pomyślałam, bo mnie oczywiście też to nurtuje, co my możemy zrobić, no nie wiem, ja jako osoba zaangażowana też w wydawanie książek, zastanawiam się, co powinniśmy wydawać, jak dotrzeć do tych dużych wydawców, bo wiem, że przecież wiele literatury jest faktycznie wydawanej,
po polsku, ale jeżeli jest, to w takich bardzo małych ośrodkach, w bardzo małych nakładach, trudno dostępnych w dużych albo średniej wielkości księgarniach. Więc oczywiście bardzo się zastanawiam, jak to powinno wyglądać i co powinniśmy zrobić i jak to zrobić. No i oczywiście też się zastanawiam, czy faktycznie ta literatura, którą przekładamy w pierwszej kolejności, musi być politycznie zaangażowana, bo wydaje mi się, że nie, bo na tyle, na ile poznałam białoruską literaturę, nie tylko poezję, to wydaje mi się, że macie do zaoferowania po prostu bardzo dobrą literaturę. I tak jak Alher Bahadżewicz jest takim pisarzem, który właściwie, on tam nie ma specjalnie dużo, tak jak na moje wyczucie, białoruskości w tej literaturze. To jest po prostu kawał dobrej literatury, tak? Tak samo Walżynę Mort ja traktuję jako świetną poetkę. Podobnie Maryjkę Martysiewicz, podobnie Andrzeja Hadanowicza. Owszem, dzisiaj musi tam być trochę polityki, bo inaczej to wydawałoby się, że ci ludzie nie mają serca albo nie mają umysłu, tak jak trzeba, tam gdzie trzeba, więc ona musi być jakoś politycznie zaangażowana, ale poza tym to jest po prostu świetna literatura. Taki autor, mam nadzieję, że teraz w tym czasie, kiedy ta książka została wznowiona, dotrze do większej liczby odbiorców. W Polsce mianowicie Artur Klinau wydał jego książka o Mińsku, prawda, Miasto Słońca, która wyszła już 10 lat temu, ale tak trochę przeszła bez echa, natomiast teraz ją wznowiono i ona przeżywa swoje drugie życie w Polsce. Ale ciągle, i ona akurat wyszła w dużym wydawnictwie Czarne, które jakby jest dostępne w wielu wydawnictwach. Ale ciągle brakuje mi takiego pomysłu na to, jak zachęcić tych dużych wydawców, którzy mają nie tylko jakby dostęp do tych dużych sieci dystrybucyjnych, ale przede wszystkim do mediów, do tego, żeby dotrzeć do dziennikarzy, którzy będą się pokazywać z tymi książkami, którzy faktycznie będą je czytać i będą o nich mówić. Bo ja mam wrażenie, że to wszystko już jest. Tylko, że... I zamawiać recenzje. No tak, ale tak, tylko że ja mam wrażenie, że to wszystko już jest, tylko że wiadomo, no, polski rynek jest przesycony literaturą, naprawdę dobrą literaturą. Dużo tłumaczonej literatury u nas jest i wydawanej tej tłumaczonej literatury, i recenzowanej, i osiągającej sukcesy, i osiągającej duże liczby sprzedaży, ale tej białoruskiej jakoś się nie udaje. I ona nie jest odosobniona. Oczywiście na przykład niemiecka literatura jest jakby w stosunku do tego, jak ona jest ogromna, ilu ma tłumaczy wybitnych i tak dalej, i ile ma pieniędzy, które może włożyć w promocję, no to ta literatura jest tak średnio czytana w Polsce. Myślę sobie o tym, że takim wyzwaniem dla nas wspólnie byłoby wykształcenie nowego pokolenia tłumaczy, bo my mamy wprawdzie paru tłumaczy wybitnych, którzy faktycznie robią w literaturze białoruskiej i jest to Adam Pomorski i od niedawna Bogdan Zadura, ale to są już, przepraszam wszystkich, starsi panowie, którzy mają swoje gusta przez to, że są panami i przez to, że są starsi, ponieważ oni jakby wykształcili... Nie da się tego uniknąć. Nie da się tego uniknąć. Wyobrażam sobie, że gdyby wykształcić, i wiem, że są takie osoby, które zaczynają tłumaczyć, wiem o tym, ale chciałabym, żeby... Joasia Bernatowicz. No na przykład, prawda? Ale takich Joaś Bernatowicz chciałabym mieć więcej, chciałabym widzieć więcej, nie? I tak sobie myślę, że to jest nasza taka misja wspólna, żeby... No niestety znikają nawet na uniwersytetach filologii białoruskiej, Tak. gdzie można by było takie osoby kształcić. No. Od lat już nie ma tego w Białymstoku, nie ma tego Tak. w Lublinie. W Lublinie było 2 filologie białoruskie na Kulu i na UMCS-ie i już nie ma tego. No. Więc została Warszawa. No więc myślę sobie, że to jest taki pomysł, który się narodził we mnie, słuchając was, bo ja myślę o tym od dłuższego czasu, ale teraz myślę sobie, że a może to właśnie od tego zależy, od tych tłumaczy czy tłumaczek, młodych ludzi, których jakoś trzeba przyciągnąć do literatury i pokazać im, że może to być bardzo fajna przygoda. I właśnie, wykorzystać kryzys polityczny do tego, żeby to wprowadzić jakoś, ale wykorzystać też to, że wiele z was jest teraz tutaj, prawda? No przepraszam, chcę was usłyszeć. Dziękuję. Я абсолютно згодна з вами, Юстина, да, і вельмі прыемна развіртуаліцца таксама.
Я згодная з гэтымі, то бок тут ёсць некалькі праблемаў. Першая праблема гэта тое, пра што я казала, што беларуская літаратура яна была вельмі закрытая, і тут вось цяпер з'явіўся гэты інтарэс, і трэба выкарыстаць гэтую хвалю. Другая праблема таксама абсалютна слушная, што вельмі мала перакладчыкаў з беларускай мовы. Была яшчэ Малгажата Бухалік, якая, па-мойму, цяпер сышла з дыстанцыі ў сэнсе перакладчыцкай дыстанцыі. Рябінгород перакладаў. Яна перакладае і зараз, але выдавецтвы просто не бяруць. Гэта тое, да чаго я веду яшчэ адна праблема. Мы, як ПЭН, который у супрацы з іншымі партнёрамі рэалізоўвае цэлы шэраг літаратурных прэмій, мы нават сярод іншага прэмію Гідройця, мы сустракаліся, спрабавалі зрабіць такую сустрэчу з польскімі выдавецтвамі, што, праўда, гэта было пару гадоў таму. У траўні, яшчэ да ўсіх гэтых падзеяў, сустрэчу з польскімі выдавецтвамі, каб праінфармаваць іх, што вот у нас ёсць прэмія, што мы гатовы шорт-лісты кожнай з прэмій, напрыклад, даваць макеты кніг у электронным выглядзе, каб выдавецтвы маглі сабе пачытаць. Гэта ўсё і выбраць штосьці на пераклад. Шорт-ліст гэта ўжо зрэз найбольш якаснага ў пэўным штогадовы зрэз найбольш якаснага ў пэўным жанры паэзіі, прозе і дзесьці. Праблема ў тым, што ў выдавецтве няма людзей, якія маглі б па-беларуску прачытаць гэтыя макеты і выбраць штосьці належнае. І гэта, канешне, праблема фінансавання. Гэта праблема фінансавання і ведання мовы супрацоўнікаў выдавецтва. І, канешне, маглі б перакладчыкі гэта. Але, як слушна вы сказалі, у кожнага свой густ, і хацелася б большай колькасці перакладчыкаў. І вось гэтае знікненне цікавасці да Беларусі, у выніку якой усё менш і менш людзей паступала ва ўніверсітэты, у выніку чаго закрываюцца філалогіі. Это все-таки вельмі доўгі працэс. Дэмаграфічны крызіс. У нас таксама дэмаграфічны крызіс, але людзі ўсё ж таки пішуць. Слухайте, я вас супакою ў гэтым плане. Прабачце, я трошки вясёлую нотку. Зараз з ебацькамі ніхто не хоча сустракацца. Ва ўсіх пазначана у сваіх профілях бела-чырвона-белыя сардэшкі. Так што праз 20 гадоў выгадуецца новае пакаленне еўрапейскіх беларусаў, які, калі да гэтага часу не выратуюць, то яны выратуюць нашу літаратуру. Ведаеш, тут хацелася б усё ж таки ўжо сёння мець магчымасць перакладаць, і гэта таксама праблема, вот тое, пра што ты сказала, што праблема заплаціць перакладчыку, бо перакладчык павінен на нешта жыць, нешта есці павінен. І тут праблема ганарараў для гэтых перакладчыкаў, бо сапраўды Адам Паморскі выдатны перакладчык паэзіі, найбольш ён перакладае Андрэя Хадановіча, вельмі класна перакладае. І ўсё, і што? Вось як бы Богдан Задура, у перакладзе якога выйшлі кніжкі Арлова, недаўна выйшла кніга Андрэя Адамовіча. Тры кніжкі Андрэя Адамовіча. Андрэй неяк так удала трапіў. Ён патрапіўшы на Гаўдыя Апалонія. Усе ягоныя кніжкі, якія ён выдаў, Андрэй Адамовіч па-беларуску, усе перакладзеныя на польскую мову Задурам і сынам, так, і яны ёсць даступныя на кніжным рынку ў Польшчы. Пра што мала хто ведае. Гэта выдадзена ў нашым... Тры кніжкі выдадзена ў Любліне варштатамі культуры, і іх як бы мала ў кнігарнях, мала ў інтэрнэт-кнігарнях. Гэта яшчэ адна праблема польскага рынка, які не вельмі зацікаўлены таксама. І вось тут, я думаю, што сапраўды патрэбныя супольныя намаганні, бо мы, як ПЭН, гатовыя пастаўляць макеты кароткіх спісаў для зацікаўленых людзей, якія маглі па супрацы з выдавецтвамі гэта все перакладаць і выдаваць і прамаваць. Але тут патрэбная таксама нейкая ініцыятыва з польскага боку. Тацяна, вы як ПЭН, а я б хацеў увайсці ў слова, і польскі рынок гэта асобная справа. Асобная гэта хто з беларускага боку мае цяпер рабіць, калі я не ведаю, ці ўсе тут ведаюць, што, скажем, Саюз беларускіх пісьменнікаў амаль ліквідаваны. Ваш ПЭН-цэнтр не амаль, а ліквідаваны. Я разумею, што кожны аўтар можа сам таксама прабівацца, мае свайго перакладчыка, мае свайго прыхільніка, можа шукаць так. Але ж гэта болей складаны шлях і не так проста рабіць. Ўсё ж такі установа, асабліва такая прызнаная, як ПЭН-цэнтр, дзе яшчэ і старшыня, няхай і толькі ганарова яна гэтую функцыю выконвае, але ўсё ж такі сусветна прызнаная пісьменніца, аўтарка.
прасцей. Як цяпер быць? Як бы, ну, асяроддзю, ці можам гаварыць пра асяроддзе, так браць у цэлым літаратурнае асяроддзе? Можам, як найбарdziej. Таму што, глядзіце, 9 жніўня ў гадавіну выбараў УПН быў ліквідаваны рашэннем Верховнага суда, а 10 жніўня мы апублікавалі поўны спіс прэміі Гідройце. То бок ліквідавалі нас, канешне, як юрыдычную рэгістрацыю, як радочак у рэестры беларускага міністэрства юстыцыі. Мы, як людзі, не ліквідаваныя, на шчасце, пакуль што можа быць, але вот пакуль яшчэ не ліквідаваны і працягваем дзейнасць. І не збіраемся. Ну, я нават жартую, ведаеце, гэта, канешне, складаная сітуацыя, але калі вось, мы ніколі не ўспрымалі, што мы працуем для міністэрства юстыцыі. Мы ніколі не ўспрымалі, мы працуем дзеля літаратуры, мы працуем дзеля асяроддзя, і мы далей гэта працягваем гэтую працу. Тут, канешне, задача для нас стаіць сёння у першую чаргу забяспечыць бяспечныя умовы працы для супрацоўнікаў УПН, таму што ў Беларусі застаецца адказнасць за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі, і ўвогуле, канешне, без рэгістрацыі дзейнасць у Беларусі ускладняецца. Але мы не маем ані намеру мяняць кірунак нашай дзейнасці, то бок працуем у Беларусі, на Беларусь, і вось незалежна ад месцазнаходжання нас, а частка каманды і знаходзіцца ў Беларусі, то як бы далей будзем працягваць гэтую дзейнасць, наколькі можам, вот пакуль не пасадзяць, пакуль вось не ліквідуюць як людзей, бо на людзях усё трымаецца, а не на фармальнай рэгістрацыі. Так што тут я была б спакойная, і мы збіраемся працягваць далей гэтую працу і гатовыя ўвайсці ў супрацу з польскім бокам на тое, каб прасоўваць, гэта наш інтарэс, прасоўваць беларускую літаратуру ў Польшы, як у краіне. Дарэчы, з польскай мовы у нас наогул на беларускую шмат вельмі перакладаецца, моцная вельмі перакладчыцкая школа, і з польскай мовы найбольш, канешне, перакладаючы, дзякуючы сувязям з Польшай, з польскімі аўтарамі. Ну і вось хацелася б ураўнаважыць гэтую сітуацыю, каб і на польскую мову перакладаліся. Карацей, трэба адкрываць школу перакладчыкаў. Ну так, трэба, канешне. Найлепш, канешне, каб гэта было на тых самых вучэльнях, каб гэта ва ўніверсітэтах кшталтаваліся гэтыя школы. Так, на жаль, польскія універсітэты не маюць такой традыцыі, як амерыканскія, дзе вось выкладаецца такая, як бы, літаратура, так, тут студыі філалагічныя і акцэнт робіцца ў першую чаргу на мову, на пераклады розных дакументаў, так, на пераклады, якія патрэбныя ў судовых справах і гэтак далей. Так. Ну, тое, што практычную карысць мае, канешне. Мастацкай літаратуры увогуле не пастаўляюцца на рынок працы. Так? Ну, у нас у Беларусі тое самае, але у нас так, жа ёсць гэты праект, традыцыя. але у нас ёсць праект перакладчыцкай майстэрні, якую вядзе Андрэй Хаданович, сам будучы выдатным перакладчыкам, разумеючы шмат у тэорыі пераклада. Гэтая перакладчыцкая майстэрня збіраецца, ну, раз рэгулярна збіраецца раз на нейкі час, альбо па меры патрэбы збіраецца, і прыходзяць туды і дасведчаныя перакладчыкі, і нейкія маладыя са сваімі першымі спробамі перакладу, і супольна выпрацоўваецца ад перакладчыцкай стратэгіі да працы над найбольш складанымі месцамі. То бок вот такі фармат функцыянуе, але ён функцыянуе, ведаеш, калі ўжо ёсць перакладчыцкае асяроддзе, яно такім чынам гуртуецца і адзін аднаму дапамагаюць, адзін супольна абмяркоўваюць нейкія складаныя перакладчыцкія сітуацыі. У Польшы, канешне, складана ўявіць, каб Адам Паморскі з Богданом Задурам і з Ясей Бернатович. Яны як бы з'яўляюцца маладзейшае пакаленне. Я вот сёлета удзельнічала ў такой перакладчыцкай майстэрні в Грайцу, і вось гэты партал Ростае Арт нашы працы апублікаваў. Там якраз сабралася такая суполка перакладчыкаў з розных моваў на польскую мову. Ну вось, калісьці падобныя семінары, ініцыятыва. Я калісьці ўдзельнічала ў падобным семінары ў Гданьску, тады акурат пад кіраўніцтвам Адама Паморскага і Андрэя Хадановича быў такім, мы над табой разам там сустракаліся. Я кажу пра тое, што ўжо з'яўляецца наступнае пакаленне, і таксама ў гэтым кірунку працуе. Адзінае, што перакладчыкі з самых розных моваў. А зрабіць такую школу беларуска-польскага пераклада, я думаю, што это добрая ідэя для беларускага і польскага пэну.
А якраз про пераклады. Здаецца, у пачатку прэміі Гідройця было закладзена, што там пераможца, апрача таго, што атрымлівае грашовую ўзнагароду, ну як на беларускія ўмовы, цалкам прыстойную, то яшчэ яго кніжка перакладаецца на польскую мову. Што з гэтым? Так, сапраўды. Мне здаецца, што на гэта крыху забыліся. Крыху забыліся, і мы гэта прынялі зараз з умоваў, таму што вельмі складана прымусіць польскага выдаўца перакласці штосьці і апублікаваць штосьці. То бок на гэта патрэбная ініцыятыва польскага выдаўца, бо тут дзейнічае нармальны закон рынка. То бок тое, што будзе прадавацца, яно будзе перакладацца. Можна, канешне, прыкласці і варта прыкладаць намаганні па прамоцыі большыя, напэўна, таму што за іншую літаратуру часта гавораць ужо раскручанасць самой літаратуры, а ў нас наша беларуская літаратура не так моцна раскручаная. То бок тут, безумоўна, трэба прыкладаць большае намаганне, але ўсё ж гэта павінен быць і польскі інтарэс. Але мне здаецца, што шмат з лаўрэатаў Гідройця на польскую мову акурат перакладзена. Гэта і не кляе. Але не ў звязку з прэміяй. Але менавіта лаўрэаты трапляюць на польскі рынок. Таму мы, у прынцыпе, і была ідэя, гэта была мая ідэя зрабіць такую сустрэчу з польскімі выдаўцамі, каб іх сістэмна інфармаваць, іх даць ім доступ да гэтай інфармацыі, і каб яны ўжо выбіралі. Ну вось, можа быць, цяпер варта гэтую ідэю актуалізаваць з улікам таго, што інтарэс да Беларусі павялічыўся. У нас цяпер поўны спіс Гідройця, будзе хутка доўгі і кароткі, і будзе ўручэнне. Магчыма, у гэтай сітуацыі наогул уручэнне Гідройця трэба будзе правесці ў Польшы і, канешне, з трансляцыяй онлайн, але фізічна правесці яго ў Польшы. І, можа быць, запрасіць на гэтае ўручэнне польскіх выдаўцоў, каб яны такім чынам былі зацікаўленыя таксама больш зацікаўленыя ў літаратуры. Ну і рыхтаваць розныя прэс-рэлізы па-польску. Праз 20 гадоў гэта будзе. Так, Валерына? Я, можа быць, трошачкі вярнуся да тэмы нашай размовы і да гэтага самага кірунку, што Беларусь гэта жанчына. Кожны з калегаў, кожная з калегаў прачытала сёння па тэксту, для яе знакавы ў гэтым кірунку. Я, магчыма, таксама дазволю сабе прачытаць тэкст, які ніколі не будзе перакладзены на польскую мову, таму што ён у рыфму, і ніколі не застанецца ў гісторыі, бо ён палітычны. Вось. Але мне здаецца, што гэта якраз увасабленне таго болю, які гучыць у беларускіх сэрцах. Бо гэта ёсць зваротам да сілавікоў з пазіцыі маці, з пазіцыі той асобы, якая выходзіць з белымі кветкамі насупраць іх. Дазволю сабе ўстаць, ніколі не чытала вершы седзячы, нічые, ні чужыя, ні свае. Сённяшняя у нас тэма «Беларусь – гэта жанчыны», но насамрэч Беларусь – гэта мы ўсе. І верш так і называецца «Беларусь – гэта мы». Хлопцы, жаўнеры, вайскоўцы, спыніцеся, сос, стойце. Разумею толькі адно. Вы прабіваеце дно, а нас не 1 мільён. Беларусь – гэта мы, а не ён. І чым болей годнасцей болю, тым мацней мы, тым нас болей. Лічыла раней, што ісці па трупах фігура маўлення. У белых кветках белыя душы майго пакалення. Гэтая куля ляціць не ў мяне, яна ў тваю маці, бо гэткага выгадавала. Твой дзед перавярнуўся б у труне, толькі смерць ад ганьбы мець унука такога выратавала. Гэты удар не па маім целе бачыць уладар, а ў твар твайго бацькі, бо гэткага терпіць. Я, мы, народ, я, мы, мора людское, што вымае боль з нашых турмаў і душаў. Я, мы, каханыя і матулі, у белых строях, насустрач зброі, любоўю і праўдай рушым. Я, мы, цяжарныя нашай адчынай, жаданае гэта дзіця, і калі ты, мужчына, спаві яго ў наш сцяг. Знішчыць дзіця, парадзіху прымусь,
а ніяк нараджаецца Беларусь. Гэта знак. Дзякуй. Ja chciałbym, pomaleńku będziemy zawieszać naszą dyskusję. Chyba, że jeszcze ktoś ci ma pytanie, albo paru słów chce сказać. Ja... Tylko się przedstaw, Kasia. Dzień dobry, Katarzyna Sawicka-Mierzyńska. Ja mam takie pytanie, do którego natchnęła mnie pani Natalia Rusiecka, bo kiedy Kola pytał o to, czy na fali tych wydarzeń może wypłynąć literatura białoruska i jakie panie mają tutaj typy, tak, analogicznie do Ukrainy, to pani powiedziała, że no pani to nie, tak pół żartem, pół serio, bo pani jakby nie umie, przepraszam za taką parafrazę, opisywać tego typu doświadczeń. I stąd moje pytanie, bo my mamy taki kulturowy wzorzec przeżywania tego typu doświadczeń, sposób ich opisywania, taki martyrologiczny. Tutaj te hasła też padały, prawda? I on jest oczywiście taki męski. I teraz moje pytanie jest takie, czy w związku z tym, jak ważną rolę odgrywają kobiety w tym, co się dzieje, i w związku z tym, że tyle jest też kobiet piszących, czy widzicie jakąś szansę też na to, żeby znaleźć właśnie nowy język opisu takich doświadczeń, właśnie taki, który być może pani w sobie ocenzurowała, prawda? Bo coś się dzieje i my mamy wzorce. Uświęcona ofiara, martyrologia i tak dalej, ale no właśnie w związku też z tematem naszego dzisiejszego spotkania. Czy jest szansa na to, żeby właśnie głosem kobiet spróbować też stworzyć jakiś alternatywny, nowy, dopełniający model opisywania, przeżywania, no, dawania świadectwa tego typu doświadczeniom? Dziękuję. Дякую за питання. Я не думаю, що тут треба шукати некий інший голос. Голос жаночий у літературній творчості, він сам по собі інший. Наколькі гэта унутраная цэнзура дзейнічае, наколькі кожная паэтка мае ў сабе адвагу, мае ў сабе нейкі унутраны дазвол на тое, каб пра гэта гаварыць, гэта вельмі індывідуальна. Магчыма, сапраўды пэўная такая пячатка забаронена цэнзурай на маёй творчасці стаіць, і гэта не выпадкова. Я, як маці траіх дзяцей і жыхарка Польшчы ўжо досыць працяглы час, я заўсёды баялася, што мяне з дзецьмі могуць нейкім чынам разлучыць. Я, напрыклад, завязу іх на вакацыі да бабулі і зачыняць межы. Я ніколі нідзе іх не магла пакінуць, таму што для мяне лукашэнкаўская ўлада заўсёды была небяспечнай і непрадказальнай. І, магчыма, сапраўды гэта настолькі глыбока недзе сядзіць, што я не дазваляю сабе такіх тэкстаў, такіх выказванняў, і пакуль што ратуюся тым, што перакладаю іншых. І мне б вельмі хацелася выдаць такую анталогію жаночай паэзіі, менавіта прысвечаны пратэстным усім гэтым рухам, і, магчыма, нават з перакладамі на польскую мову гэтых твораў, таму што сапраўды гэты голас адметны. І калі вяртацца памяццю у мінулае і гаварыць пра тое, як траўма 30-х гадоў і тых досведаў лагернага жыцця адлюстравана беларускай літаратуры голасам Ляхновіча і голасам Ларысы Геніш. Гэта абсалютна розныя тэксты, пра рознае і па-рознаму пісаныя. Гэтаксама у сённяшняй пратэстнай лірыцы голас мужчынскі, голас жаночы, яны вось разам ствараюць гэты інь-янь, адзінства свету, але гэта розныя тэксты і пра рознае.
Może коротко, gdzie te teksty jakby najchutczej można znaleźć, przeczytać? Tak, teksty, no, mnie присутным просто. Я б сама хотела мець такое месца, калі беларускія, Трэба то гэта... чакаць выхаду анталогіі, разумею. У такім фізічным, каб узяць у руку, так. А у прынцыпе на старонцы Вірбай сабраныя арыгінальныя беларускія і рускія тэксты. На партале Розстае Арт там арыгіналы і польскія пераклады. Зноў жа ў нашым люблінскім выдавецтве «Варштаты культуры» летась была выдадзена кніга паэзіі Сергея Прылуцкага, які стварыў такі том, нібыта ад імя карэйскага аўтара Кім Чон Ху. Патрыятызм для чайнікаў, так, і ён у перакладзе «Задуры» гэты том выйшаў, том білінгва, то бок ёсць беларускія арыгінальныя тэксты і польскія пераклады. І ну, як бы гэты том быў напісаны да ўсіх падзеяў, але калі яго чытаеш сёння, то просто адчуванне, што гэтыя тэксты ўрэчаісніліся, просто як такое прадбачанне, таксама як тэкст Наталкі Бабінай «Бадай будка», які яна напісала па-ўкраінску, а ён таксама ўжо выйшаў кнігай у выдавецтве «Рэбіс», і так і называецца «Бадай будка», і таксама як бы апісвае ўсё тое, што адбываецца зараз, але тэкст з'явіўся некалькі гадоў да таго як. Думаю, што калі ў каго ёсць яшчэ канкрэтныя пытанні ці пра аўтараў, ці пра кніжкі, то тут мы заканчваем як бы дыскусію ў гэтым месцы, але не разыходзімся. Ідзем на каву да Сакрата у госці у сядзібу фонду «Вілла Сакратес». Сустракаемся тут праз 25 хвілін о першай гадзіне і працягваем нашыя дыскусіі. Яшчэ раз назову моих суразмоўцаў: Валярына Кустава, Тацяна Нядбай, Наталья Русецкая. Дзякуй. І А я хотела б таксама падзякаваць і за запрашэнне сюды, і за тое, што, Мікола, ты прадставіў мяне як паэтку ў першую чаргу, не як чыноўніцу і функцыянерку ПН. Я ўжо забыла, што можна і пісаць вершы, і ўсё мару пра тое, каб таксама вярнуцца да творчасці. Дзякуй вялікі, і мне вельмі прыемна быць у Крынках. Дзякуй. І яшчэ, слухайце, яшчэ гэты перапынак можна скарыстаць, калі хто вчора не быў на адкрыцці выставы у галерэі Крынкі. Гэта зусім побач, адчыненая, варта таксама паглядзець на творчасць беларускіх мастачак. Микола. Не, это долго. Натискайте, кто ближе. А кто ближе? Микола, натискайте на белом.